Сёння ў Бэтлеем, сёння ў Бэтлеем, дзівная навіна. Прачыста дзева, народзіла сына. Христос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, судна спяваюць, пастушкі іграюць, заслон вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Марія, матка, дзіцятка пястуе, і святы Юзеф Єзуса гадуе. Христос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, судна спяваюць, пастушкі іграюць, заслон вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, 40 дзён тому мы с радостью святкавали нараджэнне Христа Пана. Сегодня мы успоминаем день, коли Панна Мария и святы Юзеф принесли дзіцятка Езуса у святыню, каб там скласці належную ахвяру. Таким чынам Пан Езус не толькі выканаў прадпісанне закона старога запавету, але сустрэўся са сваім народам, які яго з вераю чакаў. Сімеён і Ганна прыйшлі ў святыню, натхнёныя Святым Духам. Ён іх асвяціў, каб у маленькім дзіцяці яны змаглі пазнаць Хрыста і з радасцю вызнаць веру ў яго. Таксама і мы, сабраныя Духам Святым, разам пойдзем да Божага дому, каб сустрэцца з Христом. Мы яго знойдзем і пазнаем у ламанні хлеба, а калі ён прыйдзе ў хвале, будзем вечна радавацца яго прысутнасці. У гэтую хвілінку, калі ласка, запаліце свечкі, але вялікая просьба, у каго больш, чым адна свечка, некалькі свечак, запальваем толькі адну. Не трэба запальваць усіх, каб былі гэтыя факелы. Калі ласка, толькі одну свечку запальваем. Гэтага дастаткова. Молімся. Божа Стварыцель і крыніца усялякага святла, Ты сёння адкрыў праведнаму Сімеёну святло на асвятленне паганаў. Просім Цябе, выслухай просьбы Твайго люду і благаславі гэтыя свечкі, якія мы панесём дзеля Тваёй славы. Вядзі нас шляхам дабрадзейнасці і дазволь увайсці ў святло вечнае праз Хрыста Пана нашага. Амен. Святло на освячение поганов и славу народа Твоего Израиля. Святло на освячение поганов и славу народа Твоего Израиля. Теперь по слову Твоему, Пане, отпускаю слугу Твоего усупокои. Святло на освящение
вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, Благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Матку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які бяреш на себе грехи світу, прийми моление наше, які святиш праворучается, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Богайся. На пачатку прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці падчас гэтай імшы памерлых Паўла Лаўрова ў 14-ю гадавіну смерці, усіх памерлых сямі Лаўровых, Наврузава Руслана ў 5-ю гадавіну смерці і ўсіх памерлых сямі Борткевіч, выпрошваючы для іх хвалу радасці прабывання сярод збаўлёных у небе. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Твой адзінародны Сын, які прыняў нашу чалавечую натуру, быў у гэты дзень ахвяраваны ў святыні. Пакорна Цябе просім, учыні, каб мы маглі з чыстымі сэрцамі стаць перад Тваім абліччам праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Пагасіце, калі ласка, свечкі. Читання книги пророка Махалії. Так каже пан Бог: «Ось я пошлю анёла майго, і ён падрыхтуе дорогу передо мною, і нечаканно прийде у святиню свою. Пан, у якого ви шукаєте, і анёл заповіту, якого ви чекаєте. Вось, ён іде, і хто витриває у день ягоного прийстя, і хто устоїть, коли ён з'явиться. Бо ён, як огонь плавільщика, і як луг, що очищає і сяде, як плавільщик, і як той, хто очищає серебро, і очистить синов Левія, і переплавить їх, як золото і серебро. І вони будуть приносити пану ахвяру у справедливості. Тоді сподобається пану ахвяра, Юди і Єрусалима, як у дні давні, як у минулые гэтыя гады. Гэта Слово Божие. Пан магуцяў, ён король славы. Пан магуцяў, ён король славы. Поднимите верхи ваши брамы, узніміцеся адвечныя вароты, каб увайшоў король славы. Хто ж гэты король славы? Пан мой.
моцны і магутны, Пан магутны ў барацьбе. Пан магуцяў, ён кароль славы. Падыміце вярхі вашыя брамы, узніміце адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ён гэты кароль славы? Пан магуцяў, ён кароль славы. Пан магуцяў, ён кароль славы. Читание послания до Габреев. Поскольку дети мают удел у теле и крови, тому у их подобных чинам принял удел так само Иисус. Каб про смерть не зрынуть того, кто мае уладу над смертью. Это значит дьявола, каб збавить тых, кто ўсё жыццё был зняволены страхом перед смертью. Бо сапраўды ён дапамагае не анёлам, а потомству Абрагама. Таму ён павінен быў ва ўсіх прыпадобніцца дабратоў, каб стаць міласэрным і верным першасвятаром у справах Божых для уміласцівлення за грахі народа. Бо як ён цярпеў, прыходзячы праз выпрабаванні, так можа дапамагчы тым, каго выпрабоўваюць. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Святло для освятления язычников и хвала народа Твоего Израиля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. С Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Майсея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрузалем, каб прадставіць перад Панам, як напісана ў законе Пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана Пану, каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе Пана, пару туркавак або 2 галубкі. Жыў у Єрузалеме чалавек, імя якога Сімеён. Быў гэта чалавек праведны і пабожны, які чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы спачываў на ім. Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў натхнёны Духам у святыню. І калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закона, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу Твайго валадару, паводле слова Твайго ў спакоі. Бо вочы мае ўбачылі збаўленне Тваё, якое падрыхтаваў Ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народа Твайго Ізраіля». А яго бацька і маці дзівіліся таму, што было сказана пра яго. І благаславіў іх Сімеён і сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць,
і праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў. І была там Ганна, прарочыца, дачка Фануэля з роду Асера. Яна была ў вельмі пажылым веку, пражыўшы з мужам ад дзявоцтва свайго 7 гадоў. Удава 84 гадоў, якая не адыходзіла ад святыні, постам і малітваю служачы Богу удзень і ўначы. І яна прыйшла ў той самы час і славіла Пана, і казала пра яго ўсім, хто чакаў вызвалення Єрусаліма. Калі яны выканалі ўсё паводле закону Пана, тады вярнуліся ў Галілею, у горад свой Назарэт. Дзіця ж расло і умацоўвалася, і напаўнялася мудрасцю, а ласка Божая спачывала на ім. Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Умілувані у Христе, пану, брати і сёстры, стагоддзямі, як і сёння, свята ахвяравання Пана лічылася святам Марыі. Свята ахвяравання Пана, якое мы адзначаем сёння, таксама вядома ў традыцыі як свята Маці Божай Грамнічнай. Верагодна таму, што сёння мы прыносім у нашыя касцёлы свечкі, якія называюцца грамніцамі. Нярэдка ў нашым жыцці адна і та самая свечка суправаджае людзей на працягу ўсяго іх жыцця. Хросныя бацькі прыносяць свечку на хрышчэнне, якую яны запальваюць ад пасхальнай свечкі як знак веры ва ўваскрослага Хрыста, які цяпер асабліва прысутнічае ў жыцці маленькага дзіцяці, абмытага водамі хрышчэння. Часта дзіця трымае гэтую свечку ў дзень свайго першага святога прычасця, калі яно паглыбляе сваю сувязь з Езусам, прымаючы яго у найсвяцейшым сакраманце. Калі ў іх ёсць гэтая свечка, яны прыносяць яе ў гэты святочны дзень. А грамніцу таксама кладуць у рукі паміраючага чалавека, выказваючы яго веру у будучае ўваскрасенне, калі ён пераходзіць у вечнасць. Запаленыя свечкі, якія нясуць у працэсіях у гэтае свята, сімвалізуюць святло Хрыста, абвешчанае прарокам Сімеёнам у Єрусалімскім храме. Святло для асвятлення язычнікаў. Умілаваны грудзе пану, браты і сёстры, у нашым жыцці мы перажываем сітуацыі, калі адчуваем, што вера ў Бога – наша сіла, калі вызнаванне нашай веры не з'яўляецца для нас нейкай праблемай, калі, магчыма, іншыя нават штодня захапляюцца нашай моцнай верай у Бога. Аднак у жыцці кожнага з нас бываюць моманты, калі клапаціцца пра сваю веру, пра яе рост вельмі цяжка. Калі нам трэба абараніць нашу веру ў Езуса у нашым шлюбе, у нашай сям'і, у маленькім дзіцяці, у падлетку, які бунтуе супраць усяго, або у зламаным хворым чалавеку, пра якога мы клапоцімся. Захоўваючы святло веры ў Езуса Хрыста, Сына Божага, Марыя хоча падтрымліваць нас сёння. У сваім жыцці, як і мы, яна перажывала моманты радасці ад блізкасці да Бога, але таксама моманты болю і смутку, якія пранізвалі яе сэрца як меч, згодна з прароцтвам Сімеона. Марыя, якая заўсёды ідзе на крок наперадзе нас,
паказвае нам шлях да Езуса, да крыніцы сапраўднага жыцця, боскага жыцця, якое змяшчаецца ў святых сакраментах. Марыя, узор веры, паказвае нам шлях ужо не да Ерусалімскага храма, а да нашага парафіяльнага касцёла, дзе мы можам сустрэць яе сына, схаванага ў найсвяцейшым сакраменце. Езус з нецярпеннем чакае сваёй сустрэчы з кожным з нас, асабліва ў нядзелі святы, а таксама і ў гэты самы звычайны і паўсядзённы дзень. Сёння мы ўспамінаем ахвяраванне Марыяй Езуса Богу Айцу. Паспрабуем сёння ў малітве, поўнай даверу, ахвяраваць сябе Богу, не пакідаючы ніводнай сферы нашага жыцця выключна для сябе, прасторы, да якой ён не меў бы доступу. Паколькі святар падчас гэтай эўхарыстыі прапануе хлеб і віно, прызначаныя стаць целам і крывёю Хрыста, разам з гэтымі дарамі ахвяруем сябе, свае сем'і і выкананне дадзенага нам паклікання. Памолімся, каб Бог ацаліў у нас тое, што слабое і хворае, і ўмацаваў тое, што прыгожае, добрае і высакароднае, асабліва у шлюбным і сямейным жыцці, але таксама і ў жыцці адзінокіх людзей. Успомнім перад Богам тых, хто сёння адзначае сваё свята, дзень кансакраванага жыцця, законнікаў і законніц, людзей, якія прысвяцілі ўсё сваё жыццё служэнню Богу і супольнасці Касцёла. Памолімся за іх, каб яны маглі рэалізаваць атрыманы дар паклікання, стаўшы для нас сведкамі веры па прыкладзе Марыі. Няхай яна заступаецца за кожнага з нас, узбагачаючы нашу ахвяру Богу сваім даверлівым даверам да Езуса. Сёння мы молімся за святыя пакліканні да рэлігійных служэнняў, каб не было недахопу ў маладых людзях, якія, даючы абяцанні евангельскіх парад, цнатлівасці, беднасці і паслухмянасці, будуць узорамі каштоўнасцей Евангеля для сённяшніх людзей і прадвеснікам рэальнасці нябёсаў. Аднойчы святы Альфонс Лігуоры, разважаючы у дзень сённяшняга свята, апавядаў легенду пра заступніцтва Марыі, пра яе сілу заступніцтва да нас, людзей. І вось у гэтай легендзе, гісторыі ідзе мова, што аднойчы Александр Македонскі атрымаў доўгі спіс абвінавачванняў супраць сваёй маці. Прачытаўшы гэты ліст, імператар адказаў: «Ці ёсць хто-небудзь, хто ведае, што адной слязы маёй маці дастаткова, каб змыць 1000 такіх абвінавачваючых лістоў? Ці ёсць хто-небудзь, хто ведае, што адной слязы дастаткова, каб змыць усе абвінавачванні?» І тады святы Альфонс, карыстаючыся гэтай легендай, ён як быццам прамовіў замест Езуса Хрыста. Як быццам прамовіў вуснамі самого Езуса. «Ці ж д'ябал не ведае, што простага заступніцтва маёй маці, у якім яна заступаецца за грэшніка, дастаткова, каб я забыўся пра усе абвінавачванні?»
Заступніцтва маці дастаткова, каб ён забыўся пра абвінавачванне мяне, цябе, майго граху, калі я з пакораю і з даверам буду заўсёды шукаць яе заступніцтва, яе дапамогі, да той, якая накіроўвае кожнага з нас да свайго сына. Няхай Маці Божая заўсёды апякуецца намі сваёю любячаю матчынаю далонню. Аман. Адзначаючы свята ахвяравання Пана, прадставім Айцу Нябеснаму патрэбы нашыя і ўсяго свету. Молімся за касцёл, каб ён вёў сваіх дзяцей да Бога. Цябе просім. Молімся за кансакраваных асоб, каб для ўсяго свету яны былі знакам вечных каштоўнасцей. Цябе просім. Молімся за бацькоў, каб яны перадавалі сваім дзецям праўду веры і практыкі рэлігійнага жыцця. Цябе просім. Молімся за людзей сталага ўзросту, каб яны былі прыкладам пабожнасці для маладога пакалення. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых, за нашых блізкіх, родных, сябраў, асабліва за Паўла Лаўрова у 14-ю гадавіну смерці, за ўсіх памерлых сям'і Лаўровых, за Наврузава Руслана ў 5-ю гадавіну смерці, і за ўсіх памерлых сям'і Барткевіч, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста, яны былі абмытыя з усіх правін і з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб усё нашае жыццё мы аддалі ў рукі Пана Бога. Цябе просім. Праслаўляем Цябе, Божа, разам з Сімеёнам і Ганнай і просім, выслухай нашы малітвы праз Хрыста Пана нашага. Амин. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх На прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Спрадвечний Ойче, нехай Тебе будуть здосподоби дари Костьола, які по волі Твоєї ахвярує Тебе, як беззаганне ягньо за життя світу Твоєго одинародного Сина, який живе і володарить на віки вічні.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Угору серци. Nosím ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godná гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо у гэты дзень Твой спрадвечны Сын быў ахвяраваны ў святыні, а Дух Святы вуснамі Сімеёна абвясціў, што Ён – слава Твайго народа і святло на асвятленне паганаў. Таксама і мы з радасцю сустракаем нашага Збаўцу і разам з анёламі і святымі праслаўляем Цябе, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, пра Паўла, Руслана, і пра ўсіх, хто ў Твою ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага
дай нам сегодня. И отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будь оздоровлена душа моя. Як прибегли пастухи у Бетлеем, заспевали песню, что и мы пяем. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях
Молимся. Добрый Боже, праздный святейший сакрамент, який ми прийняли, умацуй нас у Твоей ласці. Ты сповнив сподівання Симеона и дал ему перед смертью убачить Христуса. Учини, каб мы имкнулись сустреться со Збавцем и досягнули життя вечного. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христуса. Дякуємо.